Я до беларускай мовы прыйшоў сам, або дайшоў сам. За 25 год, або гадоў, як табе лепш, майго жыцця на радзіме не знайшлося ні аднаго чалавека, ні старэйшых, ні з мудрэйшых, ні з граматных і безграматных, я ў двукосе гэта ўсё бяру, і ні з настаўнікаў, ні з настаўніц. Я нікога не абвінавачваю, факт просто. Ні аднаго чалавека не знайшлося, каб сказаў: ведаеш што, Васіль, давай паспрабуем размаўляць па-беларуску, ну хаця б на гэтым нашым бытавым узроўні. Давай, гэта ж так прыгожа і так неабходна і гэтак далей. Не знайшлося ні аднаго чалавека. Не знайшлося. Все на трасянцы пракляты і на расейскай ламалі сябе, языкі, годнасць, прыгоднасць, і на расейскай малолі прям мордай праз мяккі знак аб забор і гэтак далей. І я ж такі быў. Не знайшлося ні аднаго чалавека, каб сказаў: давай, спрабуем. Вось. А мне хацелася гэта вельмі хацелася. І чамусьці, вось я думаю, ну, аднаму даецца стаць касманаўтам, і іншаму эканамістам, там, вялікім настаўнікам, і гэтак далей, аграномам, залатым хлебаробам. Ось. Камусьці крыху даецца слова, як мне ось. Мне заўсёды хацелася з дзяцінства пісаць нешта. Ось. Ось. Я заўсёды прыязджаў ось у Лоева ўжо з Украіны. Там была цудоўная, ну, Лоевшчына, на радзіму. У Лоеве заходзіў у цудоўную краму, зараз яе няма, кніжная крама. І я купляў слоўнікі беларускія, беларускамоўныя. Я купляў, яшчэ не ведаў, для чаго яно мне, але душа недзе там уже ведала, што будзе адбывацца. І ў Гомелі, калі быў час, я заўсёды хадзіў па крамах кніжных і па базарах і купляў слоўнікі беларускія. Яны мне так дапамаглі ў жыцці. Гэта зараз проста онлайн, вось гэтыя секунды, ты на любое пытанне табе адказ, выбірай варыянты і гэтак далей. Вось мяне ратавалі гэтыя вось слоўнікі. Дзякуй Богу. Дзякуй Богу, што ён мяне адвёў ад гэтага рускамоўнага рознага тлуму і гэтак далей. І нібы калісьці сказаў: ведаеш, Васіль, закругляйся з расейскай граматыкай, учы беларускую мову. Дзякуй, Божніку, дзякуй. Ось. Я спрабаваў па-расейску, я лічу ўсё, што я напісаў. 90%, што я напісаў на расейскай мове, лічу несапраўдным, слабым, і яно мне не патрэбна. А яшчэ ж мы не ведалі, толькі можна было зборнікі неяк, як мы казалі, клепаць і гэтак далей. Мы тут нібы сталі выдаваць мае 2 зборнікі, а я бачу, ён выходзіць, а там памылак мора. Проста на расейскай мове. Памылак. Ось. А грошы ўжо заплацілі. Сістэма такая. Ось. А тут сустрэча аднакласнікаў. А я перад гэтым ось яшчэ прыехаў на радзіму, зайшоў у Лоеве у рэдакцыю, тады называлася газета «Серп і молат», яшчэ там працавала цудоўная жанчына-настаўніца Ніна Михайловна Сінелава. Ось калі яна пачуе прывітанне вялікае, я яе люблю, вельмі паважаю, дзякуй. Дзякуй ёй за ўсё. Як класным кіраўніком была, або зараз бы сказалі кіраўніцай. У нас, у маім класе, ў 4-5 класах. Ось. Кажу: Ніна Михайловна, такая справа. Ну, я зайшоў пра слоўнікі, так не было ж тады нідзе не ведаў. Пра слоўнікі беларускай мовы. Дапамогу нейкую шукаў.
Кажу, Ніна Михайловна, така справа, виходить, мої 2 зборники, ось, а там помилок море і так далі, що робити не ведаю просто. Такое було. Порозмовляли, ну а що зробиш, уже гроші внесли, заплатили, ніхто тебе знову ведеш. Дорогая справа. Ну, я так зборники пороздавав, гэта, і тому я лічу, дякую Богу, що відвів мене до этой російськомовщини. І я став учити білоруську мову по кресі, як атрымалася і так далей. Вядома, дайшоў до гэтага ўзроўня, вядома, што ёсць памылкі. Ну, справа не сорамна учыць беларускую мову, і памылкі гэта не сорамна. Сёння будзе 2 памылкі, завтра будзе 1. Ось. Але я лічу, што не ведаць роднай мовы і не валодаць гэта так сорамна і не так сорамна, гэта балюча і пекуча. І не ведаюць слоў такіх не падабраць. Справа в тым, што все просто як 2 × 2. Нема мовы, нема нацыі. Калі не будзе мовы, напрыклад, нашай беларускай, а часу для гэта засталося, каб яе ўратаваць зусім мала. Амаль няма часу. Гэта амаль крыху ёсць, але яно вось. І калі мы не схопімся за свае бошкі, як казаў, за головы, за душу і за разуменне тым, што патрэбна ратаваць і мову, гэта значыць сябе ратаваць. Я стаў вучыць. А мова знікне, і нацыі няма, і называйце нас як хочаце. Хоць гуронамі, хоць нейкімі афрыканцамі, амерыканцамі, нікудышнімі, кудышнімі і так далей. Мы безмоўны, мы ніхто. Вось. Таму і стаў учыць. Дзякуй Богу за гэта. За навуку, за сцяжынку беларушчыны. І вось думаю, калісьці як памру, я веру, што смерці няма, вось думаю, памру, або пайду кудысьці з жыцця зямнога. Сустрэну там недзе, калі павязе Бог дасць, нашых класікаў, вядомых, невядомых. Справа в тым, што невядомых, але моцных, цудоўных паэтаў Беларусі лічу. І пісьменнікі, я думаю, ёсць такія. Я за паэтаў. Іх мноства просто. Вельмі шмат, больш, чым вядомых. Я думаю, што так, больш. І будзе заўсёды больш. Тут працаваць, працы без краю. Ось. І я сустрэну іх на небёсах, і яны скажуць, гэта я так думаю, і яны скажуць, ну што ж ты, Васіль, за ўсё жыццё зямное не выучыў сваю родную беларускую мову. І мне так горка і сумна ад гэтага. Ну, а зараз, думаю, сустрэну, і мне будзе не сорамна ім глядзець у вочы або ў душы іхнія. Беларуская мова – гэта мой падмурак, мой генетычны код і наш генетычны код. Жыцця наша, долі, прыстойнасці, годнасці. Ось. А мова наша така цудоўная, великая, чистая, светлая, безмежна ў сваёй духоўнасці, у моцы сваёй прыгажосці, касмічная мова. Не любіць яе – гэта грэх вялікі, лічу, для сябе. Дзякую Богу, што я гэта адчуў,
шмат гадоў таму назад, як той казаў. Але ж павінен сказаць, што мы дурні касмічныя, што не нам сорамна размаўляць па-беларуску. Я ведаю настаўніц. Ось і зараз адна не так даўно мне тэлефанавала. Я з ёй па-беларуску размаўляю. Ось. Землячка. Размаўляю па-беларуску, яна прызналася шчыра. Яна дзяцей вучыла зараз на пенсіі беларускай мове, літаратуры, а сама саромелася, як яна казала, стыдзілася разгаварваць сярод людзей па-беларуску. І я ведаю шмат такіх прыкладаў, і людзей тых ведаю, на жаль. Да чого дайшло? Сорамна, нібы беларуска, это ведалі, у нас сказалі не вяскова, дзеравенская. Гэта пракляты суржык, вось гэта трасянка, дзеравенская мова, і мы ламалі сябе, каб па-расейску нешта. Прям такія расіяне далей некуды проста. Глядзець і слухаць сорамна. І я ж такі быў. Так што патрэбна ведаць родную мову, гэта як дыхаць, гэта як паветра. І неабходнасць вялікая. Богам дадзена нам і мне. Дзякуй, Боженька, за навуку. Вось такія справы. Думаю, памру, дык толькі беларускамоўным. Беларуская мова – гэта я, гэта маё. І даказваць іншым мне не патрэбна.